У рамках праекту «Лісты салідарнасці» мы публікуем лісты з-за кратаў. Хтосьці з палітычных зняволеных шкадуе, што не можа звяртацца роднай мовай. Але мы чуем іх, і мы салідарныя з імі. І мы робім гэта за іх. У дадзеным праекце лісты публікуюцца ў арыгінале з перакладам на родную беларускую мову. Мы лічым, што калі яны будуць на волі, яны будуць прыемна здзівованыя, што іх чуе увесь свет. Сергея Брыля затрымалі 23 верасня 2020 году ў Мінску на працы на Белпрамімпэкс, дзе ён працуе слесарам. Супрацоўнікі органаў сустрэлі яго на прахадной і на падставе таго, што ён з'яўляецца сведкам, па справе нейкага ўгону аўтамабіля павезлі ў аддзяленне. Сергея Брыля дапыталі без адваката. Пасля гэтага яго затрымалі на 72 гадзіны да высвятлення абставінаў. На гэтай падставе Сергея змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна, а потым перавялі ў СІЗА-1. Па месцы яго жыхарства быў праведзены вобшук і канфіскавана ўся тэхніка. Па дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна» суд завадскога раёна Мінску асудзіў 26гадовага палітзняволенага слесара з Барысава Сергея Брыля на 3 гады хіміі. Суддзя Геннадзь Янкоўскі прызнаў яго вінаватым па частцы 1 артыкула 342 Крымінальнага кодекса за заклікі ў тэлеграм-чаце «Вадзіцелі 97», а таксама за ўдзел у жнівеньскіх акцыях пратэсту. Адразу на Сергея ўзбудзілі крымінальную справу па частцы 2 артыкула 293 Крымінальнага кодексу, але потым справу перакваліфікавалі на больш мяккі артыкул. Палітзняволенага ўтрымлівалі пад вартай з 23 верасня 2020 году, а 17 сакавіка пасля абвяшчэння прысуду яго вызвалілі ў зале суду. Мінск-Транс заявіў пазоў на суму 38 000 рублёў. На такую суму арганізацыя ацаніла шкоду, якую Сергей прычыніў сваімі дзеяннямі падчас пратэсных акцый. Дзяржабвінавачванне па гэтай справе падтрымлівала пракурорка Качанова. На судзе віна палітзняволенага абгрунтоўвалася скрыншотамі перапісак у тэлеграм-чаце «Вадзіцелі 97». Сярод заклікаў пара пераварочваць аўтазакі. Таксама Сергея Брыля абвінавацілі ва ўдзеле ў мітынгах 9, 10 і 16 жніўня. Фота і відэа доказаў факту ўдзелу ў масавых мерапрыемствах няма, але сам Сергей не адмаўляў на судзе свой удзел у пратэсных акцыях. Дадзены ліст апублікаваны 10 лістапада 2020 года Кейт Трубовіч. Яна напісала наступнае. 6 лістапада атрымала адказ ад Сергея Брыля, які піша, што ўпершыню атрымлівае пасланне такога кшталту. Сваю паштоўку я яму даслала 21 кастрычніка і спадзяюся, што з тых часоў яна перастала быць адзінай. У любым выпадку вы ведаеце, што рабіць. Ну і на фота бачна, як выглядае цэнзура. Апошняе слово, якое закрэслілі, цэнзар. Ха-ха, правда вочы коле. Пэўна. Добры дзень, Кацярына. Атрымаў вашу паштоўку са словамі падтрымкі. Вялікі вам дзякуй. Гэта неверагодна прыемна. Першы раз атрымліваю падобныя лісты. Гэтак жа вельмі цікава, адкуль вы даведаліся пра мяне. Інфармацыі тут зусім мала, самі разумееце. Яшчэ раз вялікі дзякуй. Прашу прабачэння, што не на роднай мове пішу вам ліст. Поспехаў і ўсяго добрага.